Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, і працягнем мы нашу размову у вельмі цікавай і адмысловай кампаніі. Я нават не ведаю, як мне прадстаўляць. Ну, па-першае, безумоўна, той, хто вот у акулярах, ён тут самы галоўны. Ну будзе, ну бо акуляры разумны, значыцца. Ну я что, ну хотя з іншага боку это ён сказаў, не я. Акцёр і вядоўца Александр Жданович, усім нам вядомы як Маляваныч. Прывітанне, Александр. Вітаю вас. Апроч таго, з таго боку экрану на сувязі з намі з Сан-Франциско Каза. Вот, ну можна і так сказаць, а калі ўсё ж таки яна потым появіцца у сваёй другой іпастасі, то гэта будзе экспертка па беларускай дыаспары, лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско, сябра асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзея Нортан. Прывітанне, Надзея. Прывітанне. Ну і тут вось дзед Барадзед. Таксама не раскрывай тайну, няхай здагадаюцца. Здагадаецеся, хто гэта сапраўды, ці просто дзед Барадзед, ну вачама лыпае, Боже мой, аж сам здзіўлены, здагадаюцца ці не. Ну што ж, такім чынам з нашымі гасцямі, двумя вядомымі і адным пакуль яшчэ інкогніта дзедам Барадзедам, свае варыянты, хто гэта можа быць, пішыце нам у каментарах, мы пачнем нашу размову. Так вось, гэтыя два чалавекі, якія тут знаходзяцца ў студыі, выбіраюцца з турам, з калядным турам у ЗША. І як звычайна арганізатарка, душа, мотор, сэрца гэтага ўсяго, гэта варушняка Надзея Нортан. Надзея, у мяне таму будзе да цябе першае пытанне. Адкуль сілы ўсё гэта рабіць, як нарадзілася ідэя гэтага каляднага тура, ну і ўвогуле працэс, як працавалі над ім? Ну, всем прывітанне Зміцер, прывітанне ўсім гледачам, прывітанне дед, я так думаю, что гэта дед, да, прывітанне Маляваныч. Нарадзілася, мне здаецца, даволі натуральным чынам, потому что Сержук, ну, як бы у нас вельмі часты гость. Это что за ён такі? Ладно, раскрывай. Вось ён, Сяржук Доўгушаў не вытрымаў, горача яму у гэтай шапцы, за кіраўніка гурта Касары, спявак, заснавальнік дома творцаў у Варшаве і гэтак далей, Сяржук Доўгушаў. Калі ласка, Надзя, вывучай. Вось, так что Сержук до нас вельмі часто прыязджае, і вось 2 гады таму даехал такі Маляваныч, нарабіў тут фурору, вось, і таму мы так з Сержуком, як ты ведаеш, мы сябруем уже даволі даўно, але склаліся такія вельмі прыязныя адносіны і з Александром, вось, поэтому неяк натуральна, нават не памятаю, Сержук, ты напэўна сказал, ці неяк, ну, карацей, вот просто як звычайна такая ідэя, ну, творчая, а давайте паспрабуем. Вось, яны там паміж сабой сустрэліся, зразумелі, што можна нешта такое зладзіць, і потым мы ўжо ўтрох селі, прагаварылі, як бы гэта ўсё магло быць, як это ўсё пажаніць, зрабіць максімальна для ўсіх цікавым і карысным. Працэс пачаўся, напэўна, яшчэ ў верасні, вось, то бок такія нашы першыя сустрэчы. І мы замахнуліся на такую, ну, вялікую праграму, бо было прапанаваны самы разнастайныя варыянты, то бок не толькі Сяржук і Маляваныч едуць, але можна было запрасіць яшчэ паасобку і Сержука, і Маляваныча. Ну, у першую чаргу гэта звязана з фінансамі, потому что не кожная суполка просто можа сабе дазволіць пацягнуць, як бы запрасіць 2 людзей. Вось. І вось у выніку у нас атрымалася ажно 17 гарадоў. Я, калі складала гэты тур, расклад, адчувала сябе жанглёрам, жангліравала гэтымі каляднымі зоркамі ў выглядзе гарадоў, бо гэта ўсё трэба было скласці разам, чтобы яно ўсё працавала, танцевала паміж сабой.
і быў даволі абмежаваны час, то бок гэта толькі месяц, вось, і вот у месяц нам удалося як бы удалося ўкласці 17 гарадоў, і за што вельмі вялікі дзякуй усім арганізатарам з кожнага гораду, бо без іхняй кааперацыі, гнуткасці, ну, а самае галоўнае жаданне бачыць у сябе такіх класных калядоўшчыкаў, батлейшчыкаў і гэтак далей. Ну, таму мы зрабілі гэта. Ось, маем тур. Дарэчы, я усіх скіроўваю альбо на сацыяльныя сеткі беларусаў у ЗША. Там ёсць уся гэтая іх лагістыка по гарадах, по датах, по распісана дзе, хто і як. Таксама гэтая афіша ёсць у нас у анонсе на сайце Еўрарадыё, і я гляжу, да, такі добры пачатак 21 числа Маляваныч у Сакраменто, 27 Сяржук Доўгушаў у Сан-Дыего, а потым яны разам 28 Сан-Франциско абодва у таким дуэтам, 3 Чикаго, 4 что там у нас 4 Миннесота, 9 Сиэтл і далей там і пагнала. Але давайте до вас, хлопцы, давай, Сяржук Маляваныч, выбачай, Сяржук, давай до цябе, паколькі ты ўжо, ну там ледзь не свой у ЗША, колькі ты там разоў быў, колькі ты там ужо пэўна з 2018 пачаў лётаць і лётае 2 разы на год. Гэтая поездка чым яна адрозніваецца цябе? Адразу адрозніваецца, што мы вось з Александром разам з Маляванычам будзем, і штосьці будзе зусім по-новаму. Я часам, калі адзін выступаю, мне хочацца з кімсьці, з нейкім кампаньёнам быць побач. Заўсёды весялей, нават на самалётах весялей летаць. І, канешне, і новыя дадаюцца гарады, новыя людзі, это кожны раз новае. То есть колькі мы не леталі, нават колькі в Сан-Франциско летаем з калядамі, все ровно все по-іншаму, все по-іншаму. Спрабуем розныя фарматы. Мы аднойчы нават цярэшку жанілі в Сан-Франциско. Праводзілі абрад, і вельмі всім зайшло так. Маляваныч, другі раз у ЗША. Я памятаю, як ты выпраўляўся першы раз, і такі ўвесь баяўся сябе. Першы раз, адзін прычым, і адразу такі тур. І ты, ай-яй-яй-яй, ужас, і гэтак далей. Цяпер ужо ўсё бывалы. Да, цяпер я ўжо такі. Слухай, насамрэч, першы раз это было просто, я думал, что это все... Что это сон. Добром не скончится. Не, я просто думал, что это все сон, и добром не скончится. И, напэўна, калі б сказали, что ты на месяц полетишь, в сэнсе той, які на небе, то я б менш здзівіўся, чым сказали, что вось 1,5 месяца, 13 гарадоў. Я ни слова не ведаю по-ангельски, акрамя Impossible Mr. Карабасов, и меня вельмі вот падтрымліваў, опять же, вот Сяржук, и казаў, что не, все это не так страшно, все это можно. Але у выніку атрымалася так, что организация была просто неверагодная. Меня как детёнка просто, вот, от одной мамки до іншай, вот, от одного города до іншага передавали, и я купаўся просто вот, у гэтым, пяшчоце, адносін, любові, теплыні, это было неверагодна. Таму зараз я уже, зараз з Сяржуком уже протоптаныя такія ўжо сцяжынкі, большая колькасць гарадоў, дзе ўжо как бы бываў, але есть і новыя, і таму я такі ўжо, да, спакойны. Ужо такі па тых гарадах, дзе бываў, можа ўжо хадзіць так вот руками, так, о, мне вот гэта месцы падабаецца, вот тут я ўжо быў, такі, да. Так. Але людзі, вельмі хочацца яшчэ вось ізноў пабачыцца з тымі, з кім пасябраваў я, і вось гэта 2 года прайшло, мы час ад часу там і перепісваемся з некаторымі, і чакаю новых знаёмстваў. Сяржук, і ўсё ж таки праграма калядная, ты пастаянна бываеш вот менавіта на такія святы, альбо там дзесьці там бліжэй да купалля, альбо менавіта каляды, раство. А праграму як кожную раз складаеш нейкую новую, уводзіш нейкія цікавосткі, ці ўжо напрацаваў матэрыял і лупіш халтуры, да? Не, нават маскі, ось маскі Кацярына Еўдакімова рабіла, і ёсць у меня розныя драўляныя, і самазорка ад майстра Сергея.
Так, Лукашук, Сергей Лукашук зрабіў мне да маску гэту калядную зорку класную. І самае цікава, калі на кожны выезд, на кожны вылет, на кожны каляды штосьці новае дадаецца. Калі я лічу в той же штат, запрашае та же суполка, вядома, што праграма, я спрабую праграму па-новаму рабіць і спрабаваць па-рознаму. У нас, напрыклад, новы фармат, і з надзеяй таксама будзем спрабаваць. Гэта беларускія вячоркі. Калі будзе такі сучасны карпаратыў беларускі у традыцыі з танцамі, спевамі, з рознымі абрядамі. Так что еще новый жанр, новый формат зараджаецца, он в Сетле прошел у 25-м годзе, а теперь вось спрабуем в іншых гарадах гэта рабіць. І в залежнасці якая публіка, часам так, дзе шмат дзяцей, там, конечно, больш і з дзецьмі нейкія цікавосткі, нейкія гульні, нейкія там танцы і так далее. Але агулам заўсёды гэта цуд, заўсёды гэта свята, все чакаюць і нават штосьці просяць паўтарыць. Нават тая ж самая гульня «Козёл», я вельмі любіць, мяне яшчэ навучыла пакойная Ларыса Рыжкова, кіраўніца гуртка дзіцячага «Калыханка». Калі выбіраецца галоўны козёл, ну а далей трэба паўдзельнічаць, каб паглядзець. І гэта гульня заходзіць заўсёды. Тая ж самая Левоніха, якую танчуць ад маёй радзімы там на Віцебшчыне, і так пайшло, панеслася, і гэтае закручванне карагодаву, гэта, канешне, эмоцыі. Гэта толькі магчыма на каляды, немагчыма это зрабіць в іншы дзень. Не будзе такого настрою. Я прям адчуваю такую энергію, калі трапляеш тут у Варшаве на нейкія імпрэзы, якія Сяржук робіць, так задавальненнем включаюсь. Дарэчы, мы рабілі ўжо з надзеяй першыню, мабыць, першыню, да, дзе зрабілі па хатах калядаванне. У традыцыі мы пайшлі па хатах і пахадзілі, дзе нас чакалі мясцовыя беларускія каліфарнійцы і частавалі, і вельмі як дзеці таксама. Ну і зараз будзем. І нечакана было, да? Загадзя не дамаўляліся? Немагчыма в Амерыкі так не дамовіцца. Загадзя, калі зайсці да каго, хто яшчэ зброю дастане. Не, мы абавязкова так, ці пісалі на старонках, ці бачылі, хто зацікаўлены, хто хоча за сябе запрасіць. Ну, як у вёсцы, таксама часам кажуць, што там Галя, прыйдзем да цябе сёння ўвечары з каляднікамі. Ці, в прынцыпе, там все ж побач, а тут трэба сідаць на машыну, праехаць гадзінку, каб даехаць з адной хаты в другую. І гэта таксама быў цуд проста, такое нешта новае, зусім іншы вайб, так. Сяжу, калі будуць пытацца, хто рабіў зорку калядную, скажы Лукашук, а хто менавіта не кажы, можа падумаеш, што Зміцер рабіў. Ты не робіш, Зміцер? Пакуль не, але Мальваныч, ты заўважыў, ён калі казаў выбраць галоўнага козла і чамусьці на мяне паказаў. Ну, з гэтым-то ясна, яму-то проста. Ён сабе выбраў такую лёгенькую такую тэматыку, вон дудачкі паклаў, возьме, адзене гэтую маску, возьме зорку і будзе танчыць адно і тое ж, калядныя вот гэтыя вывучаныя песні. А вам, спадар? С чем едете? Ну, Батлейка, как бы основная фишка. У меня был спектакль «Цар Ирод», где я не показывал яшчэ. Он, конечно, больше такі бліжэй да каляднай тэмы, да, такой тэмы Раства Христова. Але у меня новый спектакль ёсць, які называется «Солдат і чорт». Новыя лялькі, якія зрабіла Людмила Скітовіч. Вось. Ну, таму... Вось каляды Кубліцкага і Заблоцкага, калі вы ведаеце эту цудоўную, да, аповесць, у меня такая настолка ёсць. І ценевы тэатр. Правда, мы не ведаем вось с Надзей, як яго ўпіхнуць у самалёт. Ну, там кажу, што тыя, хто захочуць, могуць будуць рыхтавацца і самі зробяць такія экранчыкі, а ўжо эти лялькі такія плоскія я уже с собой прихвачу, такая на Раство, такі спектакль. Асобны самалёт трэба на Батлейку, на теневы спектакль. Ну а што? Лётаюць же ж вон рок-зоркі заходнія со сваімі самалётамі ў туры. Трэба і нам уже шому беларусы как бы горшыя за іншых. Одна валізка у мяне, і там толькі ось умяшчаецца дзед, мядзведь, бусел, козёл і зорка. Все, это одна валізка. Нормально у тебя там умещается. Ну, то же самое. Да, у меня Батлейка, это ровненько одна валізка такая великая. Еще не вся она замещается. Ну. А, книжки еще, да? И книжки еще,
прыхтаваў такое пытанне ці не, што два пісьменніка дык да, я ж уже по ходу падыходжу да ўсяго гэтага. Ну да, з іншага боку табе вялікі чемодан трэба, калі ўсё ж таки козла браць з сабой, галоўнага прычым. Так он же драўляны такі шуклёцы. Гэта ўжо тое, што козлу ў руках трэба трымаць. Надзея, ЗША готовыя для такого вот шок-контента? Ну, як бы мы разогреваемся. Вось, дарэчы, якраз у нас замкнулася калядная кола, до нас долучилася Филадельфия, першая столица Злучаных Штатаў, так что теперь уже вот, ну, полный комплект, можно сказать. Хотя, на жаль, насамрэч былі і іншыя гарады, якія хацелі таксама долучыцца, але просто вот не хапіла, ну, не хапіла часу, каб зладзіць паўсюль. Я мяркую, што гатовы, прынамсі, па такой атмасферы ў чаце оргаў. Вось, все там пытаюцца, што да як, вось, будзем збірацца, хутка размаўляць, ну, больш так падрабязна пра гэта. Не, ну, конечно, чакаюць, потому что, ну, каляды — гэта калядныя цуды, а калі едуць ды разам яшчэ, я калі кажу, што вот прыязджае там Сержука і Маляваныч, все, як так, удвох, у нас ды разам, і адразу такой вау. Так что да, ЗША чакае беларускіх каляд. Не ведаю, да каго пытанне, можа быць, ну, да абодвух. Сяржук, пачнем за цябе. Вожык Патрыёт пытаецца, як захоўваць калядныя традыцыі, калі ўжо сярэдзіна снежня, а зімой нават не пахне? Ну, я прызвычаюся на саміх гэтых сваіх гастролях. Напрыклад, у Каліфорніі таксама снегу няма, а калі прыязджаеш в Міннесоту, там адварот мінус 30, і уже думаеш, калі гэты снег сыдзе, каб уже з хаты хоць выйсці. Таму все, я кажу, я важу з сабой сваю валізку, там ёсць і каляды, там ёсць моя Беларусь, там ёсць вось гэты цуд і ўсе святы. Таму наколькі створана атмасфера на свяце, я кажу, кожны каляды, кожны вечар, які там адбываецца у ЗША, для мяне гэта сапраўды цуд. Я кожны раз пачынаю, як дзіця, сам радавацца, для мяне гэта адчуванне святам. Я заўсёды, я памятаю сваю гэту аршаншчыну, калі мястэчка Болбасова, так? Там, калі ваенны такі гарадочак невялічкі, там вось проста гэта дыскатэка, гэта ёлка ў цэнтры. Я хадзіла, памятаю, що такі юнак, дзе свята, дзе Новы год, хачу Нового года. Там некая вось гэта попса, дыскатэкі, все такое. Таму, калі хочацца свята, давайте яго ствараць разам. Маляваныч. Ну, так вычарпальна Сержук адказаў, што, здаецца, у кожнага, праўда, ў жыцці жыве ўспамін з дзяцінства, да, пра тое, што каляды, Новы год, там, Раство — это такое свята, калі нават на вуліцы і няма снегу, там, і няма такой уже атмасферы, то ён это памятае, і вельмі лёгка, как бы, гэта ўспамін абудзіць. Надзея, а вот як ты захоўваеш, жывучы ўжо ў гэтай Каліфорніі, дзе пра снег забыліся, што гэта такое, дзе тэмпература пастаянна колькі там днём 17 градусаў, вот як захоўваць у сябе гэты калядны настрой? Ну, я хочу за Калифорнию, правда, сказать, оборонить, что таки у нас есть снег. Треба крышку отъехать несколько годин. Ну, за поворот годинов 5 проехать, и там, да. Ну, ад мяне 5, але так 1,3. Ну, карацей, не, у Каліфорніі ёсць снег, ну, толькі не на ўзбярэжжы, это правда. Як я захоўваю? Ну, напэўна, як і хлопцы сказалі, што гэта вось просто вот это прачуванне цудаў, але я уже як бы крышачку вырасла і зразумела, што цуды часамі здараюцца самі па сабе, а у калядны час ты іх можаш зрабіць сам. Вось, і вот як Дзед Барадзец, здаецца, спявае, як там, хочаш цуды, робім цуды. Вось. І вось мы гэта і робім, то бок мы, ну, насамрэч ствараем гэты цуд самі. Вось. А, канешне, вельмі дадаецца калядная энергія, безумоўна. Вось просто вот это нейкае чаканне чагосьці такога незвычайнага. Мне здаецца, калі ўсе людзі збіраюцца разам, і вось яны чакаюць нечага, нават, ну, вот запытай кожнага, ну, он скажа, цуда чакаю. І вось тут гэты цуд здараецца, бо прыехалі хлопцы, бо ўсе разам сабраліся, танчаць. Вось гэта вот просто прачуванне нейкай такой, ну, я не веду, святочнасці, таямнічасці. І, ну, і, канешне,
мне здаецца, мне і іншым беларусам просто вот не хапае нейкага такого свайго вайба, бо тут, конечно, безумоўна, вельмі шмат самай такой разнастайнасці, але чым больш жывеш, тым больш все ж таки вось, что называется, вяртаешься да караней. Напэўна, гэта адна з прычынаў поспеху каляд. І вось, ну, вот, з Сяржуком мы шмат про гэта гаварылі, то бок каляды, вот, ну, заўжды прыходзіць шмат людзей. Ну, про Маляваныч я уже казала, што быў фурор, вось, а тут мало того, што Маляваныч, так яшчэ і батлейка, да яшчэ і на каляды. Ну, як бы, туды непазбежны. Вось. Я так дадам што, неяк так. Што з аднаго боку, да, мы робім гэта важна для беларускай супольнасці, беларуская супольнасць ЗША вялікім рэспект, што столькі ўсяго арганізуюць і трымаюць, але з другога боку мы запаўняем эфір беларускімі святамі. Вось там зараз Хэллоуін весь час, да, там Хэллоуін такой міжнародны там дзень свята, а амерыканцы пачынаюць знаёміцца і з нашымі святамі. Я памятаю, што на кожнай маім імпрэзе там некая колькасць адсотак ёсць амерыканцаў, які проста ў захапленні. Ці былі выпадкі, калі дзеці прыходзілі ў школу і расказвалі, як яны там схадзілі на такое свята, дзе там ёсць каза, дзе там ёсць мядзведь, дзе-то зорка. І для многіх амерыканцаў гэта адкрыццё. Таму вось мы пачынаем запаўняць эфір беларускімі святамі ў ЗША. Гэта вельмі важна. Маляваныч, адмыслова для цябе, ну, такой каментар, ці ностальгічны такі допіс. Няма шансаў быць стомленым ад вобразу. Маляваныч, гэта ўжо ні кроплі не крынж, але ностальгія па той сучаснасці, што была сапраўды нашай, з пашанай да асобы акцёра, піша Коцік Рэкс. Сэрцайкае коціку. Вот, дарэчы, такую вось паштовачку Сяржук прынёс, выдатная, вот бачыце, каляды, тут, правда, каляды з Доўгушавым. Это той год, за той год. Ну, а то я тут хацеў, што тут цягне коўдру на сябе і сёлета, бачыце. Ну, але вот тут і мядзведь, тут і каза, ці это казёл галоўны, ну, да паглядзець. Я давайте раскажу, чаму, каб не было блытаніны, чаму тут Надзея была у масцы казы, агулам казу водзяць, а тут я про казла і казёл і все такое. Раскажу, што ў беларускай традыцыі водзяць не толькі казу, але і казла. На Гомельшчыне нават песня ёсць, я магу заспяваць там кавалачак. Калі мужчыны вадзілі казла па хатах, таксама спявалі песню, але про казла. Вось такое. Ёсць яшчэ коня водзяць. Ну заспявай уже, давай трошечку. Ну, козёла, поворочайся по всему двору господарскому. Господар сядет, да и на покуте, а на нем шуба шелком облита. Ну і так далее. Там шмат куплетаў, там таксама далей, што памірае казёлаў, трэба жывіць, трэба нешта даць, каб казёл мог встаць і так далее. А ще ж Жораў ёсць, да? Жораў, да. Ну, асноўны персонаж мядзведь, Жораў, дзед, баба. Так, часам коня вадзілі, так. Вот бачите, вот уже, можна сказаць, рэпетыцыю правялі. Вот будзе Сяржук граць і спяваць, а Маляваныч будзе весці такую асноўную асноўную партыю весці, такой юх, гаварыць. Што, Надзея? А кабылу можна вадзіць? Бо я недавно даведалася. Ёсць конікі у нас 13 на Шчодрыка, з 13 на 14 Давыд гарадку водзяць конікі, там вось такі вобраз коня. А ёсць жарэбная кабыла. Можна нават на Ютубе паглядзець. Слухай, а вот реально зараз жыве яшчэ? Жыве. Вось цікава, што жыве традыцыя, она не знікае. Я нават не памятаю, калі б яна прырвалася. Той же Давыд гарадок прыехаць з 13 на 14 студзеня, там весь час гэты конікі водзяць па хатах і грошы даюць. А мы ездзім тут уже на Падляшшы і таксама калядуем там з Дарфеем Фіонікам і з беларусамі тутэйшымі. І, ну, кажу, што хочацца знайсці свята калядаў, то можна іх знайсці. Дзе б мы не былі. Нават у Бразіліі. Пытанне хацеў задаць адмысловае Маляванычу, акурат такі і Вожык Патрыёт далучыўся з пытаннем падобна, ну, як подводка будзе. Вожык піша: як успрымаюць калядныя імпрэзы дзеці беларусаў ЗША? Ці атрымліваецца канкураваць з мясцовай культурай? І вось я да Маляваныча. Маляваныч, калі ладзіць свае, ну, такія імпрэзы тут у Еўропе, то у яго ёсць і частка для дарослых, і частка для дзяцей, і часам у адзін дзень там спачатку там для дзяцей, потым для дарослых, ці наадварот там, але захоплівае усіх. А тут вы дваём, як вы будете дзяцей захопліваць?
дзяліць дзяліць як будзе. Неяк поделим. Поглядим. Не, ну ёсць якая-нибудь адмысловая, потому что я ведаю, і Сяржук не раз рассказываў, что на такія імпрэзы ну заўсёды бацькі прыходзяць з дзецьмі і умоўна кажучы, калі нешта сур'ёзнае, ну вот умоўна кажучы, Маляваны ж показывае батлейку, але дарослую, ці там Лукашук распавядае про нацыянальную ідэю, ці Доўгушаў які-нибудь там, я не ведаю, там спевы такія сур'ёзныя, а дзецям што рабіць? Так, я раскажу, я быў ужо пасля Маляваныча ў Сіэтле, там вось пасля батлейкі дзеці пачалі вучыцца і самі стварылі сваю батлейку. Ну, з дарослымі, вядома, пачынаюць таксама гэта. У Сіэтле ёсць? Да, і ўзгадваюць. І я кажу, што калі ёсць у батлейцы лялькі, такія яны запамінальныя, ну і голас Маляваныча, нават дзеці, якія там беларускую мову не так часта чуюць, там, да, там, але яны ў захапленні, таму што гэта всё, гэта візуальна, гэта настолькі всё чароўна, і я бачу ў вочы гэтых дзяцей, наколькі яны все пад уражаннем такім проста. У Сіэтле просто ёсць адмысловая там такая група, якая яны стварылі сваю батлеечную скрыню, і мне пісалі. Не, здаецца, нават, ну, можа, і таксама, ну, здаецца, у іх і была такая, как бы, зацікаўленасць. А што наконт, як бы, што для дзяцей, што для дарослых? Па-першае, батлейка, я б не сказаў, што это для дарослых, это такой для сямейнага, как бы, прагляду, да, такая імпрэза. А па-другое, ну, мы, безумоўна, нешта вось прадумваем, нейкі там сцэнар, некую схему, але мне падаецца, што, і Сяржук пра гэта сказаў, што вельмі часта адштурхоўваешся ўжо ад той сітуацыі, якая, ну, глядзіш на месцы, колькі дзяцей прыйшло, колькі дарослых, і я таксама на гэта вось разлічу на тое, што это все по-жывому як бы яшчэ будзе. Надзея, а ў цябе якое бачанне, як зрабіць імпрэзу так, каб яна ахапіла, захапіла, ну і как бы уцягнула у сябе усіх, і дарослых, і дзяцей там, і а можа і мясцовыя якія-нибудь прыйдуць там, амерыканскія амерыканцы? Ну, што тычыцца калядаў, то з гэтым просто няма праблем. Гэта просто настолькі натуральны працэс, куды ўключаюцца і дарослыя, і дзеці. Вось, памятаеш, Сяржук, это хлопчык маленькі, які дзедам быў, вось, то бок там шмат людзей стаіць, там, дарослых, там, а яму, ну, колькі, ну, гады 3-4. Ну, так, такі. Да, і Сяржук там выбірае, хто кім будзе, там, хто будзе бабай, там, Жоравым, там, яшчэ штосьці. І ён такі, я! Он кажу, што я? Он кажа, я буду. Ён не надта зразумеў, што адбываецца, але галоўнае я, вось, і все, і мы ему адзелі гэтую самую маску деду, то являецца такой хлопчык 4 гады з гэтай маскай, там все просто паміралі. Вось, поэтому ад смеха. І гэта супер натуральна, то бок тут, мне здаецца, нават нічога рабіць не трэба, потому што дзеці адразу ўключаюцца, ясна, што дарослыя іх там і танчаць разам, і ў карагоды ўключаюцца, і ў гэтай гульні, і, ну, бо вот у Сяржука, напрыклад, гэта все супер інтэрактыўнае, да, то бок там ніхто не сидзіць, ніхто, ну, як бы там звонку ён не дае спакою, то бок, але там немагчыма, мне здаецца, нават усидзець, потому что вот эта энергія нас зараджае, і все просто долучаюцца, поэтому тут нават нічога такого адмыслова для дзетак і рабіць не трэба, бо самі каляды, самі свята, сама атмасфера іх туды уцягвае гэты вір калядны. Надзея, пытанне трошку не па тэме, але гледачы цікавяцца. Пішуць, файны строй у Надзеі. Адкуль? Рекламую. Ну, раз запыталі, вось, ёсць такая цудоўнейшая майстрыца, жыве ў горадзе Лос-Анджелесе, беларуская, зваць яе Катя Іванова, вось, і вось яна стварае такія класныя з традыцыйнымі беларускімі элементамі, але не толькі, габрэйскімі і украінскімі, і строй, і сучаснае адзенне, ну, гэта такая як накідка, вось, і тут крышку нават штось такое індзейскага яна туды, то бок яна спрабуе, ну і самае разнастайнае упрыгожванне, там на калядныя ялінкі, гэтак далей, вось, і просто знайсці ў інстаграме, клавіша арт называецца, інстаграм, туды заходзіце, бачыце всю гэтую прыгажосць, замаўляеце і маеце. Ну, напэўна, больш тычыцца беларусаў ў ЗША,
Вось, так что Катя Иванова, прывітанне. Вось, дзякуй вялікі, што запыталі і далі магчымасць расказаць пра яе. Вот. Ну самое прикольное, что как бы я такая Катю Иванову ведаю, калі я быў у Лос-Анджелесе, яна мяне сустракала, і мы как бы шмат пра што гаварылі, она не пахвалілася сваімі такімі талентамі. Вот бач, якое адкрыццё. Я калі тут вот ускользь сказаў, там, ну не мог не уставіць, там пахваліцца, там расказаў там про прэзентацыі нацыянальнай ідэі, але гэта была подводка до таго, просто ўзгадка кнігі, таму что з кнігамі едуць таксама і два наших, вот тут певец-пісьменнік і актор-пісьменнік, казачнік, актор. Ну пісьменнік, ну так. Ну напісаў жа ж кнігу казак, 2. 5 не хочаце? Хочам. Давайте усе. Так вось, кнігамі там нейкім чынам будете дзяліцца, паказваць, прэзентаваць, зачытваць, ну карацей кажучы, літаратурная частка будзе? Ну так, конечно. У меня, правда, кніжкі такія маленькія, тоненькія, і гэта літаральна вось гэтымі днямі выйшла ізноў вось у выдавецтве «Славянка» апошняя, спадзяюся, што не апошняя казка «Наадваротны хлопчык», і я спадзяюся, што зацікаўленасць будзе у людзей, і мы берем з сабой, ну і там будем, я буду чытаць, напэўна, казкі, там заўсёды попыт на гэта ёсць і зацікаўленасць у людзей. Я везу все выданні, які выходзілі ад спеўнікаў да кніг, і зараз склалася сітуацыя, што немагчыма дасылаць. Зараз некая гісторыя, што з поштай праблема, немагчыма высылаць в Амерыку кнігі. З-за гэтага спынілася гэта тэма. Таму я буду весці по фальклору, там розныя, не толькі свае выданні, таму што ёсць попыт, ёсць зацікаўленасць. Таксама везу дудачек, розную калекцыю. Мне уже замовілі дзеці, вось Людмила, арганізатор у Сетле, кажа, што вось дзецям дудкі, а таксама там цікавяцца. Вот я прыязджаў, кажуць, дзе набыць можна. У меня есть ад розных майстроў беларускія дудачкі. Таксама везу нешта такое сувенірнае і хапае чаго весці так. Во як яно бывае. Надзея, я яшчэ раз да арганізацыйнага пытання звярнуся. Скажы, ўсё ж такі мы прывыклі чуць размовы пра тое, што ну ўсё ж такі адна справа, умоўна кажучы, там з Варшавы ў Познань паехаць, а з другая справа ў ЗША і плюс яшчэ ўсё ЗША ад аднаго узбярэжжа да другога аб'ехаць. Дарагая справа. Як вырашалі гэтыя пытанні? Ну, я думаю, што дзякуючы вось таму, што была хваля 20-го года спачатку, якая нас усіх, так сказаць, падняла, показала, з'яднала, з'явілася асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, да? То бок это такая нацыянальная арганізацыя, якая яднае суполкі, разнастайныя недзяржаўныя арганізацыі і іншых беларусаў разам. Вось. І дзякуючы гэтай калабарацыі, то бок зараз уже маем вельмі моцныя гарызантальныя сувязі. Вось у 23-м годзе мы пачалі, здаецца, у 23-м, да, пачалі вось ладзіць такія туры, і гэта стала дзякуючы толькі таму, што вот мы сапраўды ведалі адзін аднаго. Вось. Ну, у нас ёсць там розныя сакрэцікі, таямніцы, якія не ўсе могу раскрываць. Вось. Але ж просто праз калабарацыю сумесную, і, конечно, калі гэта 10-15 гарадоў, то гэта азначае, што некаторыя выдаткі можна разбіць на гэтыя гарады, то бок, чтобы яны не выпадалі толькі там на адзін горад і гэтак далей. Поэтому мы вось ужо спачатку прыдумалі такую як бы схему, і потым уже вельмі шмат разоў яе адпрацавалі. Вось, яна удасканальваецца, яна прафесіяналізуецца. Ну, вось цяпер мы уже нават на каляды запрашаем 2 чалавекі, і гэта 17 гарадоў, то бок это значнае такое, павышэнне і попыту. І, конечно, ёсць такая мара, потому что пакуль гэта ўсё робіцца высілкамі, фактычна валантэраў. Вось, то бок людзей, якія зацікаўлены беларускай культурай, актывістаў суполак і гэтак далей. А асабіста ў мяне, конечно, ёсць жаданне, чтобы з'явілася нейкая такая беларуска-амерыканская агенцыя, якая бы взяла гэты энтэртэймент на сабе. Вось, скажем так, зараз калядны час, я агучваю свае жаданні, вось, запускаю
туды у сусвет, хай яны там варыцца, а потым глядзіш і здзейсніцца. То бок пакуль гэтага няма, пакуль все высілкамі, ручкамі і у тым ліку фінансамі, укладаннямі дакладных людзей вось у штатах. За што ім вялікі дзякуй усім суполкам, усім людзям. Мне дзякуй. Да, вось. Ну і вот неяк так удалося зарганізавацца і, ну, як я скажу, што без такой, ну, кааперацыі было б вельмі складана зрабіць, але вот уже ёсць, уже такія рэйкі ёсць, па якім мы ходзімся. Вот я не ведаю, як у вас, як ты сказаў. А у мяне такое нават бачанне ёсць, хто б мог быць дырэктарам гэтай агенцыі. Да, ну, засталася справа за малым, так што спадарства, спонсары, калі ласка, звяртайцеся, будзем вас разглядаць. Вось, зладзім конкурс спонсараў і выберам самага годнага дзеля гэтай справы. Ну, безумоўна, трэба ж будзе там нейкую там пэўную праверку зладзіць, падыходзіць гэты спонсор па розных якасцях ці не. Вот Сяржук будзе праверку ладзіць якую-нибудь песенную, да? Не, я кажу, што дзякуючы всім актыўным беларусам ЗША і у тым першую чаргу спонсорам, да, якія дапамагаюць шмат праектаў. І я удзячны моцна, што шмат маіх кніг, шмат маіх праектаў, якія раней рэалізоўваў там, ну, увесь час, падтрымліваецца актыўна беларусамі Амерыкі. І вось гэта павага, рэспект. Ну что ж, Надзея, давайте мы, может быть, такие першие концерты прорэкламуем, заклічым, потому что, безумоўно, называть усе гарады, усе даты и сами заблытаемся, и людей заблытаем, але прынамсі нейкія першие, каб ужо першие даты люди сабе занатавалі ў календарык, і каб потым нейкім сваякам з іншых гарадоў казалі: а у вас там будуць, мы хадзілі, глядзі, ты там не пропусти. Давай тады табе вот отдадим. Добра, і вельмі рада менавіта агучыць гэты горад, потому што ён упершыню далучаецца да тура каляднага. Гэта сталіца Каліфорніі, Сакрамента. І там і адбудзецца першая батлейка Маляваныча. Вось, поэтому беларусы Сакрамента і ваколіц, калі ласка. А что гэта яму такі гонар, вот как бы і сталіца, і першы, і адзін к тому же, что... Не, ну я разумею, зорка. Не, як там казалі там как бы у каментары там, ну, про вобразы, ностальгію, все такое, но... Ну, так цуд. Ты бачыш, он Сяржук сядзіць, слёзы выцірае. Мне вельмі добра побачыцца ў Сан-Дыего. Так, калядная зорка Маляваныча вось правяла ў Сакрамента, але калядная зорка Сяржука. Да, Сяржука таксама, то бок Каліфорнія пачынае калядны тур, вось, і Сяржук, значыцца, Сакрамента Маляваныч 21-го, это нядзеля, бліжэй да вечара, там ад 4 гадзіне будзе, і Сяржук пачынае роўна праз тыдзень, гэта 27-го Сан-Дыего. Дзіма, прывітанне. Неблагі сабе. Дзіма, Маша, прывітанне, да. Неблагі такі сабе горад. Вось, потым, як ты раней казаў, яны удвох прылетаюць ужо да нас. Сан-Франциско, само свята адбудзецца ў Сан-Матэо. Гэта яшчэ адзін гарадок побач. Сан-Франциско, новая локация, вельмі такая классная, учора была, все проверила, будзе круто. Вось. И уже пасля гэтага выправляются уже вот такое подорожжа Чикаго, Миннеаполис и далей. А есть там снег? Да, глядеть снег, потом... Доверху, да. Да, потом вертаются зноў до нас, на наше узбережжа у Сиэтл, і Сан-Франциско беларускія вячоркі, а потым уже як паляцяць уже і не вернуцца. Вось, толькі ў наступным годзе. Так што вось так. Запрашаю, калі ласка, прыязджайце, прыходите, вельмі важна падтрымліваць. І яшчэ хацела сказаць, што Аба, на канале Аба будзе стрым, вось такой святочный, поэтому, калі ласка, глядзіце анонсы. Вось, будзе цікава, будуць цікавосткі, забаўкі, там гэтак далей, прыходзьце да нас таксама на канал Аба.
Я дадам, да, пытаю, чаму бывае, што вось той же Сіэтл і Сан-Франциско два разы, две імпрэзы, таму што две розныя імпрэзы. Будуць беларускія вячоркі, такі, кажу, сучасны карпаратыў в традыцыйным стылі, і будуць калядныя праграмы, вось мае разам з Маляванычам. І таксама перадам всім, да каго мы ў гэтым годзе не даедзем. Мы вас вельмі любім і прыедзем абавязкова наступны раз, і всіх вас з надыходзячымі калядамі. Ну, у мяне ёсць іншая как бы такая прапанова, а чаго адцягваць, чакаць там наступных калядаў тых, кого да каго яны не даедуць гэтым разам. Будзе купале, запрашайце іх ізноў жа на купальскі тур, да прыкладу. Мы з Надзеяй таксама далучымся. А шо? І у Маляваныча розных батлеек, не толькі калядных. Ну, у Маляваныча гэтых батлеек, ён на батлеечнай фабрыцы працуе, можна сказаць. Сяржук, заиграй нам что-нибудь яшчэ на завершэнне эфира. Выдатна. Ну что ж, на жаль, трэба развітвацца мне вось нашими гостями, але ужо праз колькі дзёнаў, але наши гости выпраўляюцца ў свой калядны тур по ЗША, і як уже сказала Надзея, пачынае ўсё, ну, столичный наш Маляваныч у столицы Калифорнии, Сакрамента 21 числа, потом Сан-Диего 27 Сяржук. Ну а далей уже пайшло плотненько так графиком, так что сачыце, шановные наши беларусы ЗША, за раскладом, і абавязкова прысутнічайце, далучайцеся і атрымлівайце асалоду. Такім чынам, Сяржук Догушаў, Александр Жданович Маляваныч, Надзея Нортан, дарэчы, першая і адзіная, ну не адзіная першая прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў у ЗША, ну і будучая кіраўнічка агенцыі беларуска-амерыканскай па прасоўванню беларускай культуры па ўсім свеце, па ўсім сусвеце, я б нават сказаў. Дзякуй вялікі ўсім. З надыходзячымі святамі ўсіх, чакаем сустрэчы з нецярпеннем. До сустрэчы! Жыве Беларусь! Жыве вечна!